Так пачалася фармавацца першая беларуская дывізія. Фармаваў Вент, які меў дакументы ад ураду ПНР, што ён начальнік штабу беларускай арміі. У адміністрацыі могілак нам пацвердзілі, што прах Паўла Вента быў пахаваны тут. Напэўна, гэта адзіны чалавек, які мае дачыненне да беларусаў, які сёння спачывае на самым прэстыжным могільніку Чэхаславаччыны. Вышэградскія могілкі – гэта пантэон славы чэшскага народа. Гэта і найлепшы знімак з Павлом Вентам. Гісторыя Паўла Вента даволі тыповая і характэрная для сваёй эпохі. Эпохі, калі распалася, знікла вялікая дзяржава, расійская імперія, і тысячы афіцэраў вялікай расійскай арміі апынуліся і без сваёй дзяржавы, і без арміі, без салдатаў, і без сродкаў да існавання, хаця вайна ішла з усіх бакоў. І Павел Вент адзін з такіх афіцэраў, які проста шукаў, дзе сябе можна ў такой зменлівай сітуацыі найлепш прымяніць. Ён не беларус па паходжанню, але верай і правдай служыў Беларускай Народнай Рэспубліку. Беларусь стала яго радзімай. У дзвюх анкетах 1921 і 41 гадоў Вент вызначае сябе беларусам і паведамляе, што нарадзіўся ў бацькоўскім фальварку Крыніца Заслаўскай воласці Менскага павету ў 1880 годзе. Вент абрусела немец. Мы зараз дакладна ведаем, што яго радавод вядомы з 13 стагоддзя. І вось дзесьці ўжо з часоў Николая I, уже раней, яны пачалі служыць у імператорскай арміі Расійскай імперіі. Бацька Паўла Вента был в 15 годзе ўжо генерал ад інфантэріі. Дзядзька дослужыўся да генерал-майора. Калі не падзеі 17 года, яго чакала таксама, я думаю, бліскучая вайсковая кар'ера. Кар'ера Паўла Вента да 1917 году. Запісваецца добраахвотнікам у расійскую армію. Скончыў Міхайлаўскую артылерыйскую вучэльню. Бярэ ўдзел у расійска-японскай вайне ў складзе ўсходне-сібірскага асаднага палка. Вучоба ў Мікалаеўскай імператарскай вайсковай акадэміі. Служба ў Ковенскай фартэцы. Удзел у яе абароне цягам Першай сусветнай вайны. Раненне, перавод на румынскі фронт. Павышаны да вайсковага звання капітана. Спробы сфармаваць беларускія адзінкі, беларускія фармацыі ў расійскай арміі, тое, што ўдалося розным іншым народам і што дапамагло ім у абвяшчэнні сваіх незалежнасцяў і ў абароне сваіх новых незалежных рэспублік, у беларускай сітуацыі скончылася няўдача яшчэ на самым пачатку 18-го году, калі беларускія часткі румынскага фронту, самага збеларусізаванага з усіх частак расійскай арміі, проста камандаванне не дазволіла ім дабрацца да Беларусі, каб актыўна неяк гэтую новую беларускую незалежнасць абараняць. І яны, гэтыя беларусы-вайскоўцы, так там недзе і заставаліся, у асноўным недзе ў аколіцах Адэсы. Практычна ад пачатку свайго існавання з вясны 1918 году урад БНР шукае прыдатную кандыдатуру вайсковага лідара на былым румынскім фронце. Вось тут і знайшоўся Павел Вент, які меў ужо званне падпалкоўніка. Яго кандыдатуру падтрымлівае консул БНР у Адэсе Сцяпан Некрашевіч. 20 лістапада 1918 году урад БНР выдае Паўлу Венту афіцыйны мандат на арганізацыю беларускага войска ў межах Адэскай акругі. У гэтым дакуменце ён названы начальнікам штабу арміі Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы заходзімся ў Менску каля так званого юбілейного дома. І пэўны час лета 18 года, а потым з рознымі перапынкамі до 20 года тут месцілася Рада і ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы ведаем, што ў лістападзе 18 года Вент з гэтай установы ўраду БНР атрымаў мандат на арганізацыю беларускіх вайсковых аддзелаў у Адэсе. Адэса ў той момант была пад кантролем французскай акупацыйнай місіі, і Некрашевіч з Вентам
прыйшлі да французскага камандавання, і ім дазволілі фармаваць такую беларускую адзінку, беларускую брыгаду, і гэтае фармаванне пачалося. Але не паспела яно як след пачацца, як Адэсу захапілі бальшавікі. Это было ў красавіку 19-го, французы выйшлі, бальшавікі прыйшлі, і прафесійны афіцэр Павел Вент, які ўжо назбіраў пад сабой і нейкіх афіцэраў і салдатаў, проста паглядзеў, што ў гэтай сітуацыі ёсць новая сіла, якой таксама можна служыць, паспрабаваў далучыцца да ўжо гэтых бальшавіцкіх структураў і адкрыць як бы у рамках бальшавіцкіх вайсковых фармаванняў такую беларускую брыгаду і пачаў фармаваць ужо савецкае беларускае войска у нейкім абмежаваным маштабе. Налічвала ад 1000 до у канцы ўжо 10 000 чалавек. Вент атрымлівае званне палкоўніка. Яго частка перайменоўваецца ў 19-ю беларускую савецкую брыгаду. Гэта дае магчымасць аднавіць абмундзіраванне, амуніцыю ды правіянт. Але лаяльнасць да савецкай улады ў беларусаў хутка знікла. Ва ўмовах харчразвёрсткі і ваеннага камунізму пачынаецца паўстанне супраць бальшавікоў, і ўся брыгада Вента пераходзіць на бок паўстанцаў. У красавіку 19 года беларуская брыгада разам з украінскім селянскім палком падняла бунт супраць чырвоных. Они захопили предместье Одессы, где организовали партизанские дзеянні супраць кадровых часток чырвоных. Позднее они скоординавалися с русской доброохотной армией белых и 22-24 жнівня разом вызволили Одессу от большевиков. Тут треба отзначить, что частка, якою командував Вент, перша ворвалася в Одессу, за что атрымалі падзяку от генерала Деникина, а сам Вент быў павышаны ў званні генерал-майора. Фактычна, беларуская сялянская брыгада Вента магла б пакласці пачатак паўнавартаснай беларускай арміі. Але такое фармаванне ўжо не ўпісывалася ў пляны Дзянікіна. На гэтым беларуская гісторыя адэскіх вайсковых прыгодаў скончылася. Некрашевіч з Адэсы ўцёк, таму што Дзянікін ставіўся вельмі варожа да ўсякіх нацменшыняў і іхных спробаў незалежнасці. А сам Вент таксама неяк нечакана знік з гарызонту і аб'явіўся трошкі пазней у Менску, які ўжо быў заняты палякамі, а ў 20-м годзе ён ужо прыняты ў Літве, у літоўскую армію. Літве ў той час была такая сітуацыя, што літоўцы хацелі з дапамогай беларусаў перамагчы ў змаганні з палякамі за Вільню, і таму усяляк спрыялі фармаванню беларускіх вайсковых частак у складзе літоўскай арміі, былі палітычныя перамовы, але пад канец 20-го года палякі Вільню такі занялі. Патрэба ў беларускай карце ў літоўскага ўраду скончылася, і на гэтым скончылася і служба Вента ў літоўскім войску. Павла Вента паважалі за тое, што он чалавек слова. Он ніколі не здраджваў свайму слову, у адрозненне ад яго калег, напрыклад, Яўгена Ладнова. Яўген Ладно, які на той час быў вядучым БНРаўскім дыпламатам і узначаліў беларускую місію ў Парыжы, паклікаў яго ў Парыж, кажа: «Павел Фёдорович, тут для вас знойдзецца справа». Вент паехаў у Парыжы, працаваў дараднікам беларускай місіі, але пасля удзел Ладнова ў беларускіх справах скончыўся даволі бясслаўна, адкрылі ягоныя сувязі з польскай дэфензівай, і зноў чарговы раз Вент апынуўся без нічога, без войска, без дзяржавы, без ураду, без начальства, без падначаленых, і паехаў у Чэхію. Гэта 1921 год. Чэхаславаччына, якая абвясціла сваю дзяржаўнасць у тым жа 1918, што і БНР, але пад восень, таксама будуе сваю армію. Такія кадры, як Вент, краіне надзвычай патрэбныя, і неўзабаве ён вяртаецца да прафесійнай вайсковай кар'еры. Гэта є будова Цэнтральнага вайсковага архіва Міністэрства абароны Чэхіі. Менавіта тут я знайшоў дакументы аб службе Павла Вента. У чэрвені 2021 года персональное отделение Министерства обороны Чехословакии подает прошение на принятие Павла Вента в Чехословацкую армию. И уже у липени президент
Томаш Гарик Масарик подписывает это прошение. ТГМ Томаш Гарик Масарик. У чэхаславацкае войска Вента прымаюць капітана. На працягу 13 гадоў службы ў артылерыйскіх палках Вент пабываў у розных частках Чехословакіі, ад Ужгароду да Чэшскіх Будзёвіц. У 23-м годзе Павел Вент атрымлівае званне майор, а ў 27-м падпалкоўнік. Ён, вопытны вайсковец, значна пераўзыходзіў сваіх маладых саслужыўцаў па баявым вопыце і меў веды аператыўнага планавання вайсковых частак. Менавіта таму Венту даручалі планавання і правядзення вучэнняў палкоў з баявымі стрэльбамі. У 1934-м Павел Вент выходзіць на эмерытуру, гэта значыць вайсковую пенсію, і застаецца жыць у славацкім горадзе Нітра, недалёка ад Браціславы. Тут ён узначальвае мясцовыя аддзелы скаўтаў і масарыкаўскай авіяцыйнай лігі, арганізацыі, якія займаліся патрыятычнай і вайскова-спартыўнай падрыхтоўкай моладзі. Пазней ён пачне чытаць лекцыі для чэхаславацкіх афіцэраў. У 1939 годзе, пасля ўзнікнення самастойнай Славакіі і нямецкай акупацыі Чэхіі, Павел Вент пераязджае ў Прагу. У 1942 годзе падае заяву на прыняцце яго ў члены Беларускай нацыянальнага аб'яднання. Да заявы было прыкладзена асабістае пасведчанне з фотаздымкам. Заяву падпісала Ларыса Генеўш. Так што нейкі беларускі сентымент, абуджаны фрагментарна ў 19-м годзе, ў 20-м, раптам вяртаецца да яго і фактычна пад канец ягонага жыцця. Ранее мы зусім мало ведали про этого генерала, и пэўныя загадки застаюцца. В своей анкете 42 год он написал, что он женаты на чешке, бездетный. Лишь мы ведаем по послужному списку, які заходится в Москве, что у него была жонка, якой он побрался в шлюб в 1904 году. А когда он был на русско-японской войне, у него родился сын, якого назвали в гонор деда Федором. Так, у шлюбе з чэшкай бландзінай Нікласавай Вент дзяцей не меў. Але парадніўшыся з яе знакамітым родам, ён, верагодна, атрымаў дадатковую ахову ад саветаў і дадатковыя прывілеі. Адна з іх – быць пахаваным на вышаградскіх могілках у Празе. Вялікае шчасце, што нам удалося знайсці беларускую магілу на таких славутых могілках, як Вышэград. Гэта сямейная магіла Вентавых і Нікласавых. Вышэградскія могілкі самае знакамітае месца ў Празе, увогуле ў Чэшскай Рэспубліцы. Тут сапраўды пахаваныя геніі чэшскага народа, зоркі, знакамітасці. На вышэградскіх могілках пахаваны і знакамітыя кампазітары чэшскія, сярод іх і Беджых Сметана. Вышэградская базіліка святых Петра і Паўла мае такі асаблівы звон. Вы зараз яго чуеце. Званы граюць мелодыю Сметаны Вултава. У адміністрацыі могілак нам пацвердзілі, што прах Паўла Вента быў пахаваны тут у 1971 годзе. Я со шкадаваннем могу сказать, что когда мы узгадаем историю формирования белорусских войсковых одинок в 18-21 году, то назвал бы Белорусскую Народную Республику неузброенной республикой. История белорусской бригады в Одессе – это самая такая знаменальная сторонка в истории белорусского войскового руху. Белорусы здолели сформировать деездольную бригаду, а это 1200-1500 человек, які показали свою мужность и боевую здольность, за что и были означены не только сябрами, але и ворогами.